Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра музей гісторыі горада Брэста. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Калі быў заснаваны і дзе знаходзіцца? Вельмі цікавы момант, што музей гісторыі горада Брэста, ён задумваўся яшчэ ў 20-30-е гады. Берасцейскія краязнаўцы, яны пачалі збіраць матэрыялы, яны пачалі групаваць іх, структураваць іх. Аднак пачатак Другой сусветнай вайны ён перашкодзіў рэалізавацца гэтай справе. Музей гораду так і не быў адкрыты. Справа дайшла да рэалізацыі толькі ў 1990 годзе, калі было прынята рашэнне аб арганізацыі музея, які быў адкрыты ўжо ў незалежнай Беларусі ў 1998 годзе. Знаходзіцца ён у самым цэнтры гораду, на вуліцы Леванеўскага, 3. І гэта такі асабняк 1922 году пабудовы у такім старашляхецкім стылі. Вельмі прыгожая мясціна і вельмі, так скажем, зручны адрас. Раскажыце пра экспазіцыю музея. Экспазіцыя музея, яна храналагічна складаецца з наступных частак. Па-першае, гэта старажытнасць. Ад старажытнасці горад быў заснаваны. Першая ўзгадка 2019 год аж да пачатку 19 стагоддзя. Рэч у тым, што у 30-е гады 19 стагоддзя старое Берасце было зруйнавана, на яго месцы пабудавана Берасцейская крэпасць і горад перанесены ў іншае месца. Вось першая частка экспазіцыі, гэта вось старое Берасце. Другая частка, гэта ад пабудовы Берасцейскай крэпасці перанесення гораду аж да другой Рэчы Паспалітай. Трэцяя частка, гэта ўжо адпаведна міжваенны перыяд, заходняя Беларусь, 20-30-е гады. І наступная частка, гэта ўжо савецкі перыяд і апошняя частка сучаснасць. Такая пабудова экспазіцыі. Некалькі словаў пра гістарычныя цікавосткі. Сапраўды, ёсць у асноўным такія, скажем, дзве цікавосткі, суперцікавосткі. Першая – гэта Берасцейская Біблія, а другая – гэта Берасцейскі гадзіннік. Берасцейская Біблія 16 стагоддзя, Берасцейскі гадзіннік 18 стагоддзя. Берасцейскі музей, ён таксама паказвае, скажем так, атмасферу. Атмасферу, напрыклад, 16 стагоддзя, паказвае атмасферу 19 стагоддзя, побыт, быт і гэтак далей. Што тычыцца Берасцейскай Бібліі, то гэта арыгінал, поўны, найбольш поўны, які ёсць у сучаснай Беларусі. Это фактычна нармальнае выданне 16 стагоддзя. Таму, варта наведаць, варта прыйсці. Як з'явілася Берасцейская Біблія ў Берасцейскім музеі? Вось это важное такое цікавае пытанне. У 2017 годзе быў усталяваны памятны знак Берасцейскай Бібліі. Усталявалі яго супольнымі намаганнямі ўлады гораду разам з евангельскімі цэрквамі. І гэта стало такім адным з крокаў да набыцця Берасцейскай Бібліі да тысячагоддзя гораду. Тысячагоддзя 2019 год. І, канешне, які асноўны падарунак гораду, там з рук прэзідэнта можа атрымаць. Што можа ён атрымаць такое, што будзе захапляць усіх і што застанецца для наступных пакаленняў. І тут вырашылі, канешне, Берасцейскую Біблію, таму што Берасцейская Біблія ўжо станавілася брэндам гораду. Напрыклад, Берасцейскі абласны краязнаўчы музей, ён рабіў выставу «Брэст горад Бібліі». Біблія – адзін з брэндаў Берасця. І таму ў 2019 годзе якраз горад атрымаў падарунак на Берасцейскую Біблію, поўнае выданне яе, была набыта, там цэлая гісторыя з яе набыццём, падключалася нацыянальная бібліятэка і культурныя установы Берасцейшчыны. Гэты артефакт, гэты цудоўны экспанат апынуўся менавіта ў музеі гісторыі гораду, таму што ў Берасці была надрукавана.
Чаму варта наведаць музей гісторыі горада Брэста? Мне здаецца, што для берасцейцаў адным з ключавых момантаў з'яўляецца веданне гісторыі сваёй у цэласці. Ну і Берасце ён не такі бедны горад на музеі. Ёсць і берасцейскі, там абласны краязнаўчы, там археалагічны музей Бярэсці, мастацкі музей на тэрыторыі крэпасці берасцейскай, там скокі недалёка, вось сядзіба. Але цэласць менавіта, як Берасце развівалася на працягу ўсёй сваёй гісторыі, вось перыяд старажытнасці, перыяд Вялікага княства Літоўскага і росквіту залатога веку. Там інтэрактыўныя ёсць там зоны вось гэтыя, ажывая гравюра 1657 году, дзе вось Берасце, якое аблягаюць шведскія войскі. Як мянялася аблічча Берасця, якія былі берасцейцы. Нават берасцеец, які ўсё жыццё пражыў у Берасці, калі ён ходзіць вось па гэтых залах, ён атрымлівае вялікую такую, ну, скажем так, інфармацыю. Ён становіцца больш адукаваным. Першае, гэта адукацыйнае, другое, гэта эмацыйна-натхняльнае, што ў нас ёсць свая гісторыя, свая спадчына, а трэцяе, гэта, канешне, погляд у будучыню. Таму што мы верым, што Берасць, якое нядаўна адзначыла тысячагоддзе, яно з'яўляецца адным з такіх цэнтраў беларускай культуры, беларускай гісторыі, і што для таго, каб быць грамадзянінам гораду, а менавіта так, яшчэ ў старажытнасці, у 16 стагоддзі, у 18 стагоддзі было грамадзяне гораду. Гэта было, прыналежнасць да гораду, гэта было вельмі важным. Каб быць сапраўдным берасцейцам, трэба, так, арыентавацца ў гісторыі. Цудоўныя экскурсіі. Ну і, канешне, мне здаецца, што музей гісторыі гораду, ён дазволіць зразумець, што Берасце – гэта горад, які з'яўляецца святлом хрысціянства. Біблія ў цэнтры. Біблія ў цэнтры экспазіцыі. Без Бібліі незразумела гісторыя Берасця. Таму вось натхніцца ўласнай гісторыі, зразумець, што Берасце – гэта цэнтр беларускага хрысціянства і што Брэст – гэта горад Бібліі. Установа размешчана ў асабняку, пабудаваным па праекту архітэктара Юльяна Лісецкага. Пасля капітальнай рэканструкцыі на 2 паверхах былі створаны 4 залы агульнай экспазіцыйнай плошчай 199 квадратных метраў. Музейны фонд складае больш за 5000 прадметаў. У пастаянна дзеючай экспазіцыі каля 600 экспанатаў. Многія з іх сапраўдныя рарытэты. Кафлі 16 стагоддзя, клад з солідамі, адчаканеныя на брэсцкім манетным двары 17 стагоддзя, унікальны гадзіннік майстра Іагана Гольфрыда Шмідта 18 стагоддзя, гістарычныя фотаздымкі, карты, дакументы. Намаганнямі ганаровага консула Францыі ў Брэсце Леаніда Стаецкага музей атрымаў 2 работы Якава Балглея, знакамітага прадстаўніка парыжскай школы жывапісу і ўраджэнца Брэст-Літоўска. Будынак музея гісторыі горада Брэста з'яўляецца помнікам архітэктуры і ўключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь. Варта наведаць. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!